Усім прывітанне! Мяне завуць Ольга Падалянчык, і сёння я прыгатую адну з самых смачных страў беларускай кухні – камы. Як правіла, у камы дадаюць дробна нарэзаную абсмажаную цыбулю і скваркі, але сёння мы вырашылі крыху абнавіць традыцыйны рэцэпт з дапамогай бекону англійскі. Найперш ставім варыцца бульбу. Пакуль бульба варыцца, нарызаем бекон і цыбулю. Адварную бульбу трэба добра размяць ручной таўкачкай. Затым дадаем абсмажаную цыбулю і наш бекон. І ўсё старанна перамешваем. Цяпер фармуем з масы шарыкі вось такога памеру. Кожны шарык абваліваем у муцэ. Далей мы іх абсмажваем. А пасля перакладаем у форму для запякання і ставім у духоўку, каб яны запякліся і набылі румяны колер. Гэта зойме каля 15 хвілін. А пакуль камы запякаюцца, раскажу вам гісторыю з дзяцінства. Калі я была маленькая, моя бабуля заўсёды казала: «Печ не баба, хлусіць не будзе, а ты руку сунь, калі терпіць, значыць самае яно». Яна ніколі не давярала тэрмометрам і правярала тэмпературу ў пячы сваімі метадамі. Калі жар ужо не апякаў, значыць пара ставіць чыгунок з камамі. Вось і ўсё, камы запякліся. Бабуля заўсёды казала, што камы павінны быць макрэнькімі. Для гэтага мы будзем выкарыстоўваць сметану. І ў якасці ўпрыгожвання дадаем вашу любімую зеляніну. Дзякуй, што былі са мной на кухні. Спадзяюся, вы паспрабуйце гэты рэцэпт і парадуйце сваіх блізкіх. Смачна есці!